балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. 4 пад канвоем з дому, 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі у падвал халодны гоняць цёткі, сястру Мінае, а Мінай – гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай, па ўсіх былых сельсаветах. Клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцеп, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеце, а не з'явіцца, расстраляны. Будуць заўтра заложнікі дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Мінае, з імі цётка, іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў? За якімі і сонца, і неба. А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам дзіцятку волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Мінае. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому, у астрожнай, трывожнай цішы. Сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае, сына Мінае. Стрэл! Упаў хлапчук 3гадовы. Каты зноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цень. Вот і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце усе бацькі на калені.